Беларусь – непрывабная краіна для інвестыцый і бізнес адсюль бяжыць. Такое ўражанне можа ўзнікнуць з загалоўкаў апазіцыйных рэсурсаў. Але якім жа чынам тады наша краіна ўвайшла ў топ-40 рэйтынгу Сусветнага банку паводле прастаты вядзення бізнесу? Наколькі на самай справе проста весці бізнес у Беларусі, што перашкаджае яму развівацца апрача палітыкі? Я, Арына Маліноўская, і пра гэта мы паразмаўляем з інсайдерамі ў сённяшнім заключным у гэтым сезоне выданні «Шчыра кажучы». Хочешь заниматься бизнесом, иди и работай. Власти начали постепенно, медленно вводить хоть какие-то либерализационные меры. Але агулам покупніцкая здольнасць недзе разоў 5 зменшилась. Сомневаюсь я, что в этой ситуации напряжения может быть какой-то рост экономики. Рэпрэсіі супраць бізнесу зараз на слыху. І перадусім нелаяльных прадпрымальнікаў заціскаюць праз прыдзіркі розных правяраючых ведомстваў. Я закрыла свое заведение в поддержку госпредприятий, чтобы они понимали, что они не одни, что бизнес тоже с ними, и что мы тоже рискуем. Вот. И после этого начались чудеса. Приходит одна проверка, допустим, дает штраф, закрывает, следом другая проверка, дает штраф, закрывает. Ты вот только собираешь там все документы, чтобы открыться, подаешь ходатайство, ты только открылся, через пару дней тебе опять кто-нибудь приходит, и опять кто-нибудь закрывают. И причем это все довольно открыто. Они говорят, что вот у нас, мы ничего не можем сделать, у нас вот такой указ, поэтому что бы вы ни делали, мы все равно вас закроем. Все. Заснавальнік крамы «Сымболі» Бай Павел Белавус, які бы вымушаны спыніць сваю дзейнасць за пастаянных праверак, кажа, што аднак да апошніх палітычных падзеяў у Беларусі не было такой масавай праблемы, як звышпрыдзірлівыя ці карумпаваныя інспектары, нават для такога бізнесу, які асацыяваўся з апазіцыяй. Былі там праверкі падатковай і выносілі нам штрафы, былі кантрольныя закупкі, былі праверкі міліцыі, калі прыходзяць і кажуць: на вас поступила ананімка, што там у краме прадаецца там фашысцкая ці забароненая сімволіка. Вось мы прыйшлі там правесці праверку. Кажу: правярайце. Праверілі, у выніку ўсё сканчалася, там нават адміністрацыйнай справай не сканчалася, праходзіла такая папярэдняя праверка і, бачачы, што ніякіх парушэнняў няма, ад нас адчапіліся. Вялікія праблемы з дзелавым кліматам міжнародныя фінансавыя інстытуты канстатавалі ў Беларусі напрыканцы 90-х і пачатку нулявых. Напрыклад, у першым рэйтынгу Сусветнага банку па лёгкасці вядзення бізнесу, апублікаваным у 2006 годзе. Беларусь апынулася ў канцы спісу на 106-м месцы з 155. Паміж такіх краінаў, як Гвіяна і Эквадор. Складальнікі адзначылі, што падатковая сістэма ў нашай краіне на той момант з'яўлялася адной з самых горшых у свеце. Эксперты Doing Business падлічылі, што бізнесовец у Беларусі павінен быў адлічваць у бюджэт 120% ад свайго прыбытку. То бок прадпрымальнік не мог нават тэарэтычна зарабляць грошы, выконваючы пры гэтым усе патрабаванні закону. Сярод іншых праблемаў назвалі тое, што ў Беларусі вельмі складана адчыняць і зачыняць бізнес, а таксама атрымаць крэдыт на развіццё. Але ўсё гэта пачало мяняцца ў 2007 годзе. Пачаўся сусветны крызіс, абрынуліся кошты на нафту, а Расія пачала паступова скарачаць свае субсідыі для афіцыйнага Менску. Тады Александр Лукашенко зрабіў спробу развіваць прыватны сектор. В конце 2000-х стало понятно более-менее, что для того, чтобы обеспечивать устойчивый рост экономики, необходимо фокусироваться не только на госсекторе, но и также давать частному бизнесу рост. И за счет этого власти начали постепенно, медленно вводить хоть какие-то либерализационные меры. Был создан ПВТ, парк ПВТ, і это дало свайго рода скачок. З чэрвеня 2007 па чэрвень 2008 Беларусь правяла рэформы ў 6 з 10 галінаў, якія даследаваліся ў справаздачах Сусветнага банку па вядзенню бізнесу. Кіраўнік групы Сусветнага банка ў Беларусі тады адзначаў, што Беларусь стала адным з вядучых рэфарматараў у катэгорыі рэгістрацыя ўласнасці. Час на гэтую працэдуру знізіўся з 23 дзён да 21. Таксама адбылося спрашчэнне працэдуры атрымання крэдытаў і дазволаў на будаўніцтва. Беларусь скараціла падатковую нагрузку, адмяніўшы некаторыя зборы і спрасціла сістэму падаткаабкладання для малога бізнесу. Паскорылася прыватызацыя. Замежным інвестарам адышлі ўсе буйныя беларускія брэнды піва, апрача Крыніцы.
Як вынік, у рэйтынгу па спрыяльнасці умоваў для прадпрымальніцкай дзейнасці, апублікаваным Сусветным банкам у 2008 годзе, Беларусь поднялась на 85-е место. Любое государство, оно как раз работает над поиском вот этого баланса, чтобы не только кнутом бизнес контролировать, но и также давать ему развиваться, потому что любой бизнес – это рост инноваций, это рост занятости. Другі штуршок эканамічнай лібералізацыі распачаўся з нафтавым крызісам 2014-15 году. Дакладней, для ўсяго астатняга свету гэта, наадварот, быў перыядам моцнага росту, але падзенне коштаў на нафту цяжка ўдарыла па эканоміцы Расіі, адпаведна залежнай ад яе Беларусі. Плюс на той момант стаў канчаткова зразумелы правал маштабнай мадэрнізацыі дзяржпрадпрыемстваў, у прыватнасці цэментнай і дрэваапрацоўчай вытворчасці. Кульмінацыяй ліберальнага штуршка мінулай пяцігодкі стаў дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва. Ён меў кардынальна змяніць механізмы ўзаемадзеяння дзяржаўных органаў і бізнесу, мінімізаваў умяшанне службовых асобаў у працу суб'ектаў гаспадарання і ўзмацняў механізмы самарэгулявання бізнесу, яго адказнасць за сваю працу перад грамадствам. Агулам за апошнія 13 гадоў улады зліквідавалі для бізнеса сотні адміністрацыйных працэдур. Ключевым из принятых документов является декрет, в котором речь идет о том, чтобы дать людям возможность развивать свое дело, а не думать о многочисленных бюрократических формальностях. Хочешь заниматься бизнесом – иди и работай. Больше никаких препятствий этому нет. Достаточно, как я уже говорил, подать одно единственное уведомление в исполком, все, на следующий день можно приступать к работе. У 2018 годзе Савет міністраў зацвярджае стратэгію развіцця малога і сярэдняга прадпрымальніцтва. У рамках яе планавалася яшчэ больш спрасціць улік і справаздачнасць малых фірмаў. А таксама забяспечыць іх доступ да крэдытаў. Малы і сярэдні бізнес – гэта аснова любой развітай эканомікі. У Злучаных Штатах яны даюць 40% ад валавога ўнутранага прадукту. У Еўразвязе пад 60%. У Нарвегіі, сусветным лідары па ўзроўню жыцця, невялікае прадпрымальніцтва складае 70% ад эканомікі. У 2019 годзе, калі Беларусь увайшла ў топ-40 краінаў свету паводле рэйтынгу Doing Business, гэты паказнік складаў пад 30%. То бок яшчэ не дацягваў да развітых краінаў, але гэта ў 1,5 разу больш, чым, напрыклад, у Расіі, Украіне ці Арменіі. Гэта велізарнае дасягненне. За апошнія 13 гадоў мы павялічылі гэтую долю прыватных бізнесоўцаў амаль утрая. Што праўда, насамрэч, урадоўцы перабольшвалі свае поспехі ў гэтай галіне. Напрыклад, кампануючы долю малых і сярэдніх фірмаў у эканоміцы. Белстат кіраваўся выключна колькасцю супрацоўнікаў, без уліку іх грашовага абароту і долі дзяржаўнай уласнасці. У выніку малы і сярэдні бізнес залічылі беларускія калійную і нафтавую кампаніі. Фармальна гэта закрытае акцыянернае таварыства, у якіх менш за 100 супрацоўнікаў. Але па сутнасці гэта не асобны бізнес, а гандлёвыя падраздзелы дзяржаўных гігантаў Беларуськалія і Белнафтахіма. Іх уклад у эканоміку на 2019 год быў 5 і 10% ад ВУП адпаведна. То бок без гэтага накруту доля малога і сярэдняга бізнесу ў беларускай эканоміцы насамрэч каля 13%. А гэта аутсайдерскі паказнік нават на фоне краінаў СНД. Когда мы будем говорить о развитии частного сектора, развитии любого бизнеса, для него важна не только прозрачность, но и для него важно отсутствие какой-то неопределенности. То есть, чтобы любой бизнес понимал, что государство нацелено на поддержку его сегодня, и оно будет нацелено на поддержку его далее. Потому что ваши инвестиционные решения, ваши решения о закрытии, об открытии, о расширении, о введении нового продукта, они не краткосрочные. Вы смотрите на среду, в которой вы функционируете в целом. И поэтому как раз важно, чтобы вот эта риторика, она была более-менее устойчивой на протяжении 5-10 лет. Палітычныя рэпрэсіі супраць нелаяльнага бізнесу – не асноўная прэтэнзія да Беларусі, якая тычыцца нестабільнасці. Хаця яна грае істотную ролю. Расправы над незгаворлівымі камерсантамі Александр Лукашенко распачаў з першага году свайго кіравання. Напрыклад, у якасці помсты за адмову фінансаваць яго перадвыбарчую кампанію, сцвярджаў Александр Пупейка, адзін з заснавальнікаў банка «Олимп», які ўваходзіў у холдынг «Пуше».
У першы раз ён на нас наехаў 2 жніўня 1994 года, абвінаваціўшы ў тым, што мы нібыта скралі грошы і не разлічыліся за літоўскія газавыя даўгі. Прапановы фінансаваць кампанію Лукашэнкі сапраўды паступалі праз Булахова і Ганчара, прычым ва ультыматыўнай форме. Калі на мяне ціснуць, я адказваю грубіянствам. Гэта, так бы мовіць, бачны ўзровень, а нябачны. Лукашэнку не падабаюцца самастойныя асобы, ды яшчэ якія маюць уласнасць. Александра Пупейка і ягоную каманду прызналі вінаватымі ў крадзяжы ў асабліва буйных памерах і незвароце крэдытаў у памеры 12 мільёнаў долараў. Маёмасць кампаніі на суму больш за 7,5 мільёнаў долараў была канфіскавана на карысць кіраўніцтва справамі прэзідэнта. У 1997 годзе «Газпром» і «Газпромбанк» выкупілі банк «Алімп», і ён атрымаў сучасную назву «Белгазпромбанк». Пупейка паспеў выехаць у Нямецчыну і атрымаць статус уцекача. Услед за Пупейку ў 90-х Беларусь былі вымушаны пакінуць яшчэ каля сотні буйных бізнэсоўцаў. У тым ліку першы беларускі доларавы мільянер і ўладальнік кампаніі «Белмена» Уладзімір Эфран, банкіры Маркевіч, Кругавы і Калаўдоўскі, а таксама былы ўладальнік «Дынама» Менск Яўген Хвастовіч. Гэта была першая хваля бізнес-эміграцыі ў сучаснай Беларусі. Надалей з буйнымі бізнэсоўцамі беларускія ўлады выбудоўвалі індывідуальныя дачыненні, давалі ім персанальныя льготы. На протяжении десятилетий власть демонстрирует совершенно однозначно свой подход к ведению дел с бизнесменами, с инвесторами внешними, да, и отношение к своим договоренностям. Ожидать того, что стиль ведения дел изменится, было бы наивно и глупо. Да? То есть, условно говоря, саудовские шейхи ведут бизнес в своем стиле, еврейские бизнесмены ведут бизнес в своем стиле, американские в своем, британские в своем, немецкие в своем, но вот белорусские власти ведут бизнес так. Што праўда, Александр Лукашенко яшчэ напрыканцы 90-х спрабаваў стварыць астраўкі з рынкавым бізнес-кліматам і адносна спрыяльнымі умовамі для ўсіх. Гаворка пра свабодныя эканамічныя зоны па адной з кожнай вобласці. На 2021 год яны агулам давалі 20% ад замежных інвестыцый і ад экспарту, але ўсяго 5% ад валавога ўнутранага прадукту. У ліберальнай эканоміцы такіх зонаў не павінна быць. Уся краіна павінна быць свабоднай эканамічнай зонай. У краінах з дырэктыўнай эканомікай гэта спроба зацікавіць інвестараў, патрэбных людзей. Часам такія зоны выкарыстоўваюцца для ўзняцця дэпрэсіўных рэгіёнаў, але зноў-такі гэта часцей за ўсё мае пэўны тэрміновы характар. У нас жа пакуль у цэлым гэта шчыліна для мінімізацыі падаткаабкладання. Але нават тыя кампаніі, для якіх Беларусь цікава менавіта зручнай пазіцыі для экспарту на рэгіён, часта выбіраюць менш фінансава і геаграфічна выгодныя лакацыі. Гэта кітайская кампанія Lenovo, якую доўга спрабавалі запрасіць у кітайска-беларускі індустрыяльны парк, адчыніла ў выніку сваю першую еўрапейскую фабрыку ў Вугоршчыне. Адзіная галіна, для якой і льготы далі магутны штуршок, гэта IT. Парк высокіх тэхналогій дае амаль 5% ад беларускай эканомікі. Адна з галоўных прычын – гэтая галіна патрабуе параўнаўча нізкіх капітальных інвестыцый і параўнаўча хутка дае аддачу. Хаця на фоне палітычнай сітуацыі, якая пагражае усцяжновым санкцыям ад дэмакратычных краін, інвестары ўстрымліваюцца і ад інвестыцый у высокапрыбытковы рэтэйл. Гэтак у 2018 годзе найбуйнейшы французскі рэтэйлер па продажы тавараў для будаўніцтва і рамонту Leroy Merlin збіраўся летам адчыніць свой першы гіпермаркет у Беларусі. Будаўніцтва ішло на пляцоўцы былога аўтарынку ў Ждановічах. Летам у краму ўжо пачалі набіраць персанал, але ў лістападзе кампанія прыпыніла рэалізацыю праекта па незвычайны тэрмін. Генеральны дырэктар Leroy Merlin Bell Піліп Жан-Франсуа Ражэ сказаў, што гэта з-за пандэміі каранавірусу. Гэтыя абставіны вымусілі нас перагледзець размеркаванне нашых рэсурсаў з асаблівай увагаю. Мы пастанавілі засяродзіцца на 3 стратэгічных мэтах у Расіі ды Казахстане. Чаму каранавірус не перашкодзіў кампаніі працаваць у Расіі і Казахстане, а толькі ў Беларусі? Некаторыя апытаныя намі адмыслоўцы мяркуюць, што справа не ў ковідзе. Дарэчы, менавіта ковід, а не палітычныя рэпрэсіі нанес найвялікшы ўдар па беларускай эканоміцы летась, адзначаюць адмыслоўцы. 80% бізнэсоўцаў апытаных кампаній KPMG сказалі, што ковід негатыўна паўплываў на іх бізнес. Нас часткова выратоўвала тое, што у нас была кур'ерская дастаўка і паштовая дастаўка, але агулам
пакупніцкая здольнасць недзе разоў 5 зменшылася. Што праўда, калі б не сістэмныя хібы беларускай эканамічнай мадэлі, то ўрон мог бы быць меншым, мяркуюць апытаныя намі адмыслоўцы. Рэч у тым, што замест таго, каб падтрымліваць найбольш жыццяздольныя прадпрыемствы, незалежна ад формы ўласнасці, улады накіравалі толькі ў 2020 годзе 2,4 мільярды рублёў падтрымкі дзяржаўным прадпрыемствам, многія з якіх стратныя. Апытаныя намі адмыслоўцы сыходзяцца на тым, што недапушчэнне банкруцтва вялікіх дзяржаўных прадпрыемстваў – асноўная перашкода для развіцця бізнесу ў Беларусі, бо забіраюць фінансавыя рэсурсы і працоўную сілу, якія ў выніку становяцца занадта дарагімі для прыватнага сектару. А як можа быць інакш? Які інвестыцыйны патэнцыял у беларускай гаспадаркі на рынкавых умовах? Пра гэта мы паразмаўляем сёння з беларускім паспяховым інвестарам Валерыем Астрынскім. Ці шмат у Беларусі замежных инвесторов? Однозначно их, конечно, меньше, чем могло бы быть. Конкретно в нашу сеть где-то ходит, по-моему, 6 человек, которые живут в Израиле, в Америке. То есть люди здесь могут физически не находиться, но им интересны наши проекты, которые здесь в Беларуси рождаются. Они готовы в них инвестировать. Но однозначно, конечно, этих инвесторов могло быть и должно быть намного больше. А какие проекты им цікавы? Опять же, я отвечаю только за то, чем я занимаюсь, за технологическую сферу. Иностранным инвесторам интересно тоже, что и нашим проекты, которые растут и которые работают на мировом рынке. То есть мы не говорим сейчас о мелких локальных белорусских заводиках, которые что-то здесь делают. Онлайн-школы там были там в топе, там игровые все проекты. Люди больше сидят во время ковида на самоизоляции, они там больше там играют. Соответственно, этот год был таким годом роста в игровой индустрии. Поэтому иностранные инвесторы, так же, как и наши, смотрят на быстрорастущие проекты. Эксперты лічаць, што ў Беларусі вельмі вялікі інвестыцыйны патэнцыял. Што трэба зрабіць, каб інвесторы захацелі скарыстацца ім? Если говорить про реальный сектор, многие предприятия недооценены, потому что все-таки в рамках наших страновых рисков они оцениваются по другим формулам. Все, что касается человеческого капитала, то большой интерес, конечно, имеет те проекты, которые именно используют наши кадры, наших айтишников. Но никакой инвестор не придет, пока не произойдут позитивные политические изменения, пока не установится нормальный правовой режим. И уйдет страх из общества. Потому что сейчас, конечно, основной стопор для инвесторов, для предпринимателей – это страх. Галоўныя рызыкі для інвестараў у Беларусі, якія яны? Конечно же, потерять все, а если ты здесь еще находишься, то еще за это и присесть на неопределенный срок. И это все, что касается, конечно, больше реального сектора. Хотя мы сейчас видим прецеденты и в айтишке там не сильно оптимистично. То, что Даша Данилова находится там в СИЗО КГБ, это просто огромный антипиар для всего инвестиционного климата. Конечно, не будет никаких инвесторов, пока сохраняется вот такой фон інфармацыйны, і эмацыянальны. Як вы лічыце, чаму Лукашенко кантралюе бізнес і ці закранае гэта контроль инвесторов? Смотря там про какой контроль говорить. Если говорить о том, что для власти комфортно контролировать все, то закрытие по политическим мотивам тех же там кафешек – это, конечно, такой рычаг контроля и психологического давления на всех остальных коммерсантов, которые могут высказывать свою позицию. Естественно, это вызывает только пессимизм и не добавляет никакого там инвестиционного потенциала для страны. Для власти это они считают, что это удобно, я считаю, что это дополнительный минус в нашем, конечно же, там инвест-климате и вообще в развитии нашей страны. Ни инвесторам, ни предпринимателям такая ситуация не нравится, и сомневаюсь я, что в этой ситуации напряжения может быть какой-то рост экономики. Дякую за шчырую гутарку. Спасибо, что пригласили.
Чарговыя допыты ключавых удзельнікаў актуальных палітычных падзей у праграме «Шчыра кажучы» вы можете паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату, на Ютубе ды ў сацыяльных сетках.